Супакою і дабра, сябры, рады вас вітаць на студні са старым добрым словам на нядзелю. І магу з вами біцца аб заклад, што вы не чулі, так як я да сёння, пра такую рэч, як чэмпіянат свету па футболе сярод бяздомных. Сапраўды ёсць такая штука, і краіны выстаўляюць свае афіцыйныя зборныя на гэты чэмпіянат сусвету. І бяздомныя, безумоўна, людзі, которые не маюць дому, граюць у гэтых зборных. І што цікава, кожны трэці з удзельнікаў адбіваецца адна, кожны сёмы атрымлівае магчымасць трансферу ў прафесійныя каманды. Прыдумалі гэту рэч дзве асобы, адзін з іх рэдактар часопісу вулічнага, другі бізнесмен. І УЕФА ўсё гэта патрануе, даючы магчымасць тым людзям, которые учора былі нікім, стаць, напрыклад, футбалістам Манчестер Юнайтед, который за аднаго з такіх удзельнікаў з Бразіліі заплаціў 7 мільёнаў фунтаў, напрыклад. І думаю пра гэта, калі сёння чытаю Евангелие ў кантэксце таго, што кажа Ян да Езуса. І ў кантэксце таксама таго, як звяртаюцца да Маісея ў першым чытанні, тыя людзі, которые атрымалі Духа Божага, кажучы пра тых людзей, которые гэта Духа атрымалі, не будучы з імі разам. Ян кажа Езусу, той сам Ян, увага, который напіша пасля, што Бог ёсць любоў, што трэба адзін таго любіць і так далей. Ён, будучы старэйшым, злагодніў, шмат людзей, як пастараюць, злагаднеюць, а будучы маладым, он быў такі гарачы, сын грома. Ён кажа, забарані, Езус, яму, таму, хто ў твоё імя выганяе злых духаў, бо не ходзіць з намі. Знаеце, ён выганяе злых духаў, за гэта, пэўна, і атрымлівае нейкую узнагароду, бо шмат было такіх вандроўных экзарцыстаў у часы Езуса, которые там лячылі, выганялі дэманаў сваімі роднымі спосабамі, часамі магічнымі, і чакае, што Езус яго падтрымае. Гэта ментальнасць Яна, ментальнасць іншых апостолаў, которые кажа, ну добра, ты нас выбраў, это таксама было нетыпова у часы Хрыста, таму што вучні шукалі настаўніка, не настаўнік шукаў вучняў. Што мы за гэта атрымаем зараз? Это ментальнасць, якая праяўляецца і ў сучаснасці, тыпу, я патраціў свой час, патраціў свой высілак, якую ўзнагароду, якую аплату я за гэта атрымаю. Я заплаціў грошы, які сервісы за гэта атрымаю. Я купіў карту, не ведаю, кліента, ці карту, якая дае мне зніжкі, вы дайце мне гэты тавар танней. Ментальнасць спажыўца. І Христос эту ментальнасць спажыўца лечыць двума складанымі крокамі. Першы крок – тое, што не атрымлівае чалавек таго, што хоча. Езус Яну, насуперак чаканняў Яна, кажа, не, хай робіць то, што робіць. Бо той, хто не супраць нас, той з намі. Той, хто іменем Езуса выганяе злых духаў, не можа дрэнна пра гэта Езуса казаць. Таму што бачыць, што нават яго імя дзейнічае, не кажучы пра яго. Задумваецца, што это за Езус такі, калі яго імя такое моцнае. Калі яго імя настолькі дзейснае. Другая рэч – гэта тое, што калі Бог бы даваў нам усё, што мы хочам, але з намі было б так сама, як з гэтымі багатымі людзьмі ў першым чытанні. Увесь свой сарказм, усю сваю іронію выкарыстоўвае святы Якуб, кажучы, ну што багатыя, вы хацелі атрымаць маёмасць, вось ваша маёмасць, яна знікла, яна спрахнела. То бок, у чым ты пакладаеш надзею, вось тое і вытрымлівае пасля ці не вытрымлівае спробу часу. Вось тое ты і атрымліваеш. Калі твоя надзея ў тваіх магчымасцях, твоей маёмасці, іншых рэчах, яны цягам часу знікаюць. І з усім максімальным сваім такім сарказмам, хаця не асуджаючы да канца гэтых людзей, паказваючы пэўен боль гэтага дрэннага выбара, ён, святы Якуб, і нам дае зразумець, што калі б мы атрымоўвалі Бога ўсё, што мы хочам, то мы б сапсаваліся, хутчэй за ўсё. Мы чаму дрэнна молімся і не атрымліваем? Таму, што ў іншым месцы напіша, таму, што мы не пытаемся, як нам патрэбна. Вось так з сабачкам, калі сабачка маленькі скача ўвесь час, табе здаецца, што ён радуецца. А мой знаёмы кажа, то ён не радуецца, гэта ён паказвае табе, хто галоўны. Таму што атрымоўвае цябе ўсё, што хоча, і ён табе паказвае, нясі мне ежы больш, я яшчэ не так магу. Рабі ўсё, што я хачу. Бог, каб нас не сапсаваць, на жаль, не заўсёды, на жаль, можа не на жаль, дае нам то, што мы хочам. І мы прыходзім па сусе стадыі тыя гнеў, адмовы, аж да прыняцця. Але гэты першы крок звязаны з другім крокам. І сёння першы раз мне стрэльнула ў галаву пэўнае падабенства, пэўная аналогія. Колькі было людзей, которым Бог удзяліў
Духа Святого ад Маісея. Ты вось старэйшыны яны былі навошта патрэбныя, каб дапамагаць Маісею вырашаць розныя справы ў тым народзе, каб народ увесь ад Бога не дышоў. 70 чалавек з ім былі разам і 2 чалавек, якія з ім не былі, але атрымалі Духа Божага. Кстати, вось это, которые былі нейкім чынам яны былі другой катэгорыі, таму што не былі ўсе разам на малітве. Вось 72. 72. Колькі вучняў было ў Езуса? У некаторых синоптыкаў 70, у некаторых 72. Гэта таксама класны прыклад. То, што Христос як новы Маісей сваім вучням ананімным, і гэта класна, што яны ананімныя, бо кожны можа у эту колькасць вучняў іншых не апосталаў, вучняў Хрыста пісаць сваё імя. І гэтых вучняў Езус пасылае па дваіх ва ўсе месцы, куды хацеў дайсці. Значыць, яны як бы тыя, хто яго рэпрэзентуе, ось тыя, хто яго нясуць, яго Евангелие, прыкладам свайго жыцця, словамі, дзеяннямі і так далей. Вось гэтыя вучні, яны, дзякуючы Святому Духу, глядзяць так, як глядзіць Езус. Это другі крок. Першы крок, ты не атрымліваеш таго, што хочаш. Што табе нараджаецца? Нараджаецца злосць, нараджаецца гнеў, нараджаецца пытанне. Чаму так? Вось гэта пытанне можа дапамагчы табе глядзець на жыццё вачамі Божымі. Таму што атрымаеш Божага Духа. А што значыць Божы Дух? Это успрыняцце свету так, як Бог успрымае. Это называнне добром таго, што ёсць добро, злом таго, што ёсць зло. Глядзіш так, як Бог глядзіць на жыццё. І гэта перамена адбываецца дзякуючы пэўнаму крыжу, дзякуючы пэўнаму вось этому прыняццю цяжкасцяў, которые бяруцца з таго, што не атрымаеш таго, што хочаш адразу. Вось такі цікавы сёння ў нас атрымаўся фінт, пачынаючы з таго, што ёсць вось гэтыя адкінутыя, которые таксама маюць Бога і ў імя Божае дзейнічаюць. Мы ўсё ў касцёле розныя абсалютна. І цяжка казаць, што вось гэта правільна, гэта няправільна. Цяжка казаць, што ты больш Божы, гэта менш Божы. Таму што толькі Бог ведае сэрца чалавека. Але Бог паказвае, што калі мы бачым, што нешта адбываецца не так, як мы запланавалі, не так, як мы хацелі, не згодна з нашай эстэтыкай, магчыма, нават. Вось калі прыглядзецца, запытацца, чаму так ён дапускае, чаму ён так дзейнічае, магчыма, адказ на гэта пытанне змяніць наш пагляд. Магчыма, мы ў сабе атрымаем трошкі больш ад Божага Духа, каб новымі вачамі глядзець на рэчаіснасць. Хай благасловіць нас Бог всемагутны, Отец і Сын і Дух Святы.